Махляры гадамі тэрарызавалі гандлёвыя сеткі, паспяхова вымагаючы грошы. Следчыя будуць больш маніторыць TikTok і Threads, шукаючы экстрэмізм. Беларуская кампанія хацела набыць зброю для Ірану і трапіла пад санкцыі ЗША. Сёння пачынаецца футбольны чэмпіянат свету. Беларусі не будзе сярод 48 удзельнікаў, але на чэмпіянаце ёсць беларускія сляды. Добры дзень. Гэта «Пік свабоды», з вами Алексей Знаткевич, і мы расказваем пра падзеі 11 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Следчы камітэт заявіў, што ў Беларусі махляры больш за 10 гадоў тэрарызавалі гандляроў і крамы, вымагаючы грошы. Маўляў, рэгістраваліся таварыствы з абмежаванай адказнасцю, якія б мелі абараняць правы спажыўцоў. Супрацоўнікі гэтых таварыстваў спачатку шукалі ў крамах сапраўдныя парушэнні, а потым пачалі самі падкідваць пратэрмінаваныя тавары і прымушалі падпісваць дамовы на сумнеўныя лекцыі за вялікія грошы. Прадстаўнік СК кажа пра 20 такіх арганізацый, больш за 40 падазраваных і больш за 40 тысяч пацярпелых гандляроў. Усе маўчалі, бо гандлёвым сеткам і прадаўцам было нявыгадна, каб пасля скаргі і лжэкантралёраў прыйшла сапраўдная праверка, якая магла б прывесці да часовага закрыцця крамы. Вось меркаванне пра гэтую справу Александра Кныровича, прадпрымальніка. Для меня выглядае, што гэта сапраўды той момант, калі тое, што кажа следчы камітэт, супадае з тым, што было ў рэчаіснасці. Прымус у нейкіх дагаварах гэта, канешне, сведчанне о махлярстве. А чаму гэтыя шмат якія гандлёвыя аб'екты гадамі пагаджаліся на гэта, а не ішлі нейкім законным шляхам, таму што они не давяраюць дзяржаве цалкам. І вось гэтая вялікая справа, а там дзесяткі тысяч людзей, якія аддалі свае грошы гэтым махлярам, гэта кажа менавіта аб тым, што ўзаемаадносіны з дзяржавай наконт нейкіх парушэнняў, наконт нейкіх там прадуктаў з тэрмінамі, якія ўжо выйшлі, гэтыя суадносіны выглядалі значна горшымі, чым суадносіны з махлярамі з такімі невялікімі сумамі на нейкія курсы ці нешта іншае. Гэта, канешне, паказнік недаверу да дзяржавы. Ад 1 ліпеня ў часе канікул беларускім школьнікам давядзецца плаціць за праезд. Выключэнне зрабілі толькі для школьнікаў з Менску. Такая няроўнасць абурыла многіх, і ў сацыяльных сетках з'явіліся крытычныя каментары пра тое, што беларускіх дзяцей падзялілі на два гатункі. А той самы следчы камітэт абвясціў сёння, што следчыя будуць больш маніторыць сацыяльныя сеткі TikTok і Threads і шукаць там дэструктыўную інфармацыю. Падрабязней пра гэта раскажа Ганна Ярмакович. Беларускія сілавікі ўзмацняюць кантроль за сацыяльнымі сеткамі, абяцаюць увесці крымінальную адказнасць за непажаданыя публікацыі і нават каментары. Адпаведнае паведамленне распаўсюдзіў следчы камітэт. Там патлумачылі, што, цытата, ва ўмовах росту колькасці выпадкаў распаўсюду дэструктыўнай інфармацыі следчыя ўзмацняюць маніторынг і аператыўнае рэагаванне на публікацыі і каментары, асабліва ў Threads і TikTok, з наступнай праўнай ацэнкай дзеянняў аўтара. СК таксама сцвярджае, што некаторыя беларусы нібыта свядома распаўсюджваюць непраўдзівую інфармацыю з мэтай росту праглядаў. Раней ініцыятаркай шчыльнейшай праверкі публікацыі ў TikTok выступіла старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова. Асабліва яе непакоілі відэа са скаргамі беларусаў, якія Качанова лічыць пераважна бесподстаўнымі. Ведь, понимаете, потом занимаются многие люди, и структуры этими вопросами, отвлекаясь от основной работы, разбираются, уточняют, а это получается на самом деле не так. Тым часам ва ўмовах, калі ўзаемадзеянне з незалежнымі журналістамі пагражае беларусам пераследам, сацыяльныя сеткі заставаліся ці не адзіным спосабам паведаміць грамадству аб праблемах і наўпрост звярнуцца да ўладаў. ЗША паведамілі пра новыя санкцыі супраць зарэгістраванай у Беларусі кампаніі «Армель Альянс» і яе супрацоўніка Махамад Махді Малекі, грамадзяніна Ірану, які жыве ў Беларусі. Паводле амерыканскага дзярждэпартаменту, гэтая кампанія хацела набыць партатыўныя зенітна-ракетныя комплексы для корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі ў Іране. У мінулым месяцы пра санкцыі супраць «Армель Альянс» і Малекі, а таксама супраць выканаўчага дырэктара гэтай кампаніі, грамадзяніна Беларусі Мохаммеда Алі Талібава, абвясціла і Міністэрства фінансаў ЗША. Тады прычынай назвалі дапамогу вайсковым структурам Ірану у набыцці зброі, а таксама матэрыялаў, якія прымяняюцца ў беспілётніках серыі «Шахед» і ў праграме балістычных ракет.
Нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі стварае міжнародны праваабарончы фонд, які будзе працаваць не толькі з Беларуссю. Бяляцкі таксама застанецца старшынём праваабарончай арганізацыі «Вясна», аднак будзе ў асноўным займацца міжнароднымі справамі ў фондзе. Фундацыя Алеся Бяляцкага зарэгістравана ў Польшчы, але працаваць мы будзем як міжнародная арганізацыя. Сама каманда фундацыі будзе невялікай, з высокакваліфікаваных, падрыхтаваных спецыялістаў. З тых накірункаў працы, якімі мы будзем займацца, гэта адвакацыя правоў чалавека, адвакацыя міжнароднага права і каштоўнасцяў, звязаных з правамі чалавека. Таксама адукацыя асвета, таму што важны момант, накірунак працы будзе звязаны з падтрымкай моладзевых ініцыятываў, накіраваных на развіццё і захаванне правоў чалавека ў розных краінах. Фінансаванне фундацыі будзе ісці, як і ўсіх іншых неўрадавых арганізацыяў, з разнастайных праграм, якія падтрымліваюць глобальныя міжнародныя праекты і намаганні грамадскіх актывістаў, да якіх я сябе таксама адношу. Радыё Свабода існуе дзякуючы вам. Падабайка і каментар дапамагаюць нашым відэа знаходзіць новых гледачоў. Так YouTube часцей паказвае іх іншым людзям, а правераная інфармацыя даходзіць да большай колькасці беларусаў. Дзякуй за падтрымку. Сябру каардынацыйнай рады Тацяну Мартынаву затрымалі пры перасячэнні польска-украінскай мяжы, калі яна ехала з Украіны ў Польшчу. Ёй анулявалі шенгенскую візу і забаранілі ўезд Украіны ў развязу на 10 гадоў. Ничего не понимаю. Причем вы же понимаете, что информацию они никакой особо не дают. Единственное, что вот сейчас уточнили, что депорт у меня был еще в мае 26 года. Вот меня не было в Евросоюзе в мае. Вот, в принципе. Не говоря уже про то, что я никогда ничего в Евросоюзе не нарушала. То есть последний раз я вообще выезжала в прошлом году. Меня очень долго не было. Поэтому ситуация более чем странная. Тацяна Мартынава сказала «Свабодзе», што цяпер будзе вяртацца ў Кіеў і абскарджваць забарону. До 2020 году Мартынава мела бізнес у Менску, была праграмным дырэктарам радыё BA, а падчас пратэстаў у 2020-м стварыла ініцыятыву «Хопіць баяцца». Пазней праз пераслед яна з'ехала з Беларусі ва ўкраіну. Сёння пачынаецца футбольны чэмпіянат свету, які пройдзе адразу ў 3 краінах – ЗША, Канадзе і Мексіцы. Упершыню ў фінальнай стадыі возьмуць удзел ажно 48 камандаў, але Беларусі сярод іх не будзе. Беларусы за часы незалежнасці пакуль не траплялі не толькі на футбольны чэмпіянат свету, але і на першынство Еўропы. Але на цяперашнім чэмпіянаце свету ўсё ж такі будзе некалькі гульцоў, звязаных з беларускім футболам. Цэнтральны абаронца Манчестер Сіті і зборнай Узбекістану Абдукадыр Хусанаў пачаў дарослую кар'еру менавіта ў Беларусі, у клубе «Энергетык БДУ». Шерзот Эсанаў з каманды Узбекістану летась некалькі месяцаў правёў у берасцейскім «Дынама», пасля чаго ён вярнуўся на радзіму, дзе гуляе за адзін з мясцовых клубаў. А трэці былы прадстаўнік беларускага чэмпіянату прынц Квабена Аду з Ганы. У 23-м годзе ён правёў 14 гульняў за Іслач у чэмпіянаце Беларусі. Забіў 6 галоў, аддаў 3 галявыя перадачы. Але хутка ён з'ехаў з Беларусі і цяпер цэнтральны нападнік чэшскага клубу «Вікторія Ползень». Больш пра цікавосткі футбольнага чэмпіянату свету на нашым сайце свабода.орг. Гэта былі навіны 11 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі быў Аляксей Знаткевіч. Заставайцеся са свабодай.